Пакінуць сваё жыллё сваякоў складана, аднак часам неабходна. Цяжкае эканамічнае становішча, бамбёжкі, страх за будучыню. У 2016 годзе Ірына Шышкіна пераехала ў Беларусь з Луганскай вобласці. Зараз пражывае ў Маларыці і знайшла сваю другую палавінку. Як атрымаць беларускае грамадзянства, якое будзе грамадзянства ў яе будучага дзіцяці, калі яго бацька беларус? Пытанне, якія сёння хвалююць жанчыну. І ўсё ж галоўная праблема, кажа, працаўладкаванне. На работу особо не берут. Город маленький, Маларита, там людей своих хватает. Вот, даже при необходимости каких-то продавцов все равно в основном берут сначала белорусов, вот, и украинку как бы не особо. Пытанні, з якімі людзі звярнуліся да Жанны Єва-Бушардзі, тычыліся ў асноўным матэрыяльнай дапамогі, а таксама нюансаў афармлення дакументаў. Мэта нашай сустрэчы ацаніць тое, што было зроблена ў 2019 годзе, абмеркаваць бягучую работу. Адзін з важных пунктаў майго візіту – пытанне рамонту ў брэсцкім пункце для асоб, якія шукаюць прытулак. Разам з супрацоўнікамі з Дзяржпагранкамітэта Міністэрства ўнутраных спраў вырашаецца пытанне, каб хутчэй завяршыць усе работы і каб дадзены абноўлены пункт змог як мага хутчэй прымаць людзей. Пакуль што мы часова размяшчаем іх у гасцініцах. Па рэспубліцы колькасць тых, хто шукае прытулак, зараз зніжаецца. Гэта звязана са змяншэннем колькасці бежанцаў з Украіны. Аднак канкрэтна ў нашай вобласці такой тэндэнцыі не назіраецца. Летась на Брэшчыне за статусам бежанца ці дадатковай абароны звярнулася 59 чалавек, а па ўсёй краіне больш за 600. Жанна Єва-Бушардзі адзначыў, Беларусь зрабіла і робіць вельмі шмат, каб паказаць дапамогу тым, хто вымушана апынуўся ў складанай сітуацыі. Ганна Бойкевич, Юрий Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».